Вялікі скандал, зразумела, не такі вялікі, як пасля канцэрта Макса Каржа ў Варшаве, з датацыямі ад'езд для польскіх прадпрымальнікаў. Ці можа здарыцца так, што яхты, якія набываюць польскія прадпрымальнікі, патопяць урад Дональда Туска. А таксама першыя крокі Караля Наўроцкага у ролі прэзідэнта. Ён, аказваецца, не толькі паказвае біцуху ў акно. Гэта падказ зроблена ў Польшчы, з вамі зноў Максім і Кірыл, і мы пачынаем. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Што за вялікая афера з грашыма? Бо з пятніцы раніцы усе толькі гэта і абмяркоўваюць у твітары, што нехта там набывае сабе яхты на датацыі з Еўрапейскага Саюзу, нехта набывае экспрэсы для кавы. Увогуле нічога не зразумела. Давай на пачатку. Што ўвогуле такое за КПО, што гэта за грошы і хто іх атрымаў? КПО гэта краёвы план адбудовы, нацыянальны план адбудовы, так, які ствараўся ў Еўрапейскім Саюзе яшчэ падчас трывання пандэміі ковіду. То бок гэта 19-20 годы? Прыкладна ў 21-м, здаецца, окей. годзе вось гэты фонд ствараўся. Так, бо пандэмію, скажам так, адмянілі прыкладна ў 22-м годзе. Так, у 22-м годзе пачалі касаваць усе гэтыя абмежаванні. Так вось, на той момант, канешне ж, я сам як прадпрымальнік таксама ведаю, што для прадпрымальнікаў гэтыя вось 3 гады прыкладна гэта было сапраўднае пекла. Вось, шмат хто не вытрымаў, шматлікія фірмы зачыняліся. Даходзіла нават да трагічных сітуацый з некаторымі прадпрымальнікамі, якія проста не вытрымоўвалі нервы. І вось менавіта ў той момант у Еўрапейскім Саюзе на ўзроўні Еўрапейскай камісіі і Савета Еўрапейскага Саюза нарадзілася ідэя, каб стварыць вось такі вялікі фонд, які б складваўся і з грошай Еўрасаюза, які ўжо ёсць, таксама з грошай, якія трэба запазычыць. Гэтым займаўся ўжо Еўрапейскі цэнтральны банк. Уся гэтая маса агулам на шляху перамоваў паміж краінамі дзялілася на адпаведныя часткі для кожнай краіны. Польшча на той момант ёй кіраваў урад Матэўша Маравецкага. Шляхам гэтых перамоваў змагла атрымаць такі бонус, скажам так, з гэтага фонду, які па велічыні прыкладна складае 700 з кавалачкам мільярдаў злотых, калі пералічыць еўра на злотае. Так, то бок гэта сапраўды велізарныя грошы. Ось, і па сваёй ідэі гэты фонд, гэтыя грошы павінны былі дапамагчы бізнесам у краіне адбудавацца пасля тых страт, якія ўсе прадпрымальнікі амаль што панеслі падчас пандэміі. Але слухай, мы абмяркоўваем падзеі, якія адбыліся колькі? 4 гады таму? Чаму мы абмяркоўваем гэта толькі ў 25-м годзе, хаця усе пастрадалі ў 21-м яшчэ? Ну, так, насамрэч сітуацыя Польшчы тут даволі унікальная, бо іншыя краіны ўжо даўно атрымалі гэтыя грошы. У сітуацыі з Польшчай трэба ўзгадаць той спор, які адбываўся паміж урадам права і справядлівасці і Еўрапейскім Саюзам. Так, то бок праз тое, што ў Польшчы адбываліся змены, якія Еўрасаюз лічыў неадпаведнымі. Вось, скажем так, трэба памятаць, што калі краіна ўступае ў Еўрапейскі Саюз, яна падпісвае адпаведныя дамовы, дзе прымае абавязацельства, што яна будзе трымаць сябе вось у нейкіх рамках агульных каштоўнасцяў, так, то бок, што краіна павінна быць адпаведна дэмакратычнай, ну і гэтак далей, так, то бок, тут, прабачце, Польшча падпісала ўсё гэта. Карацей, на фоне гэтага спору Еўрапейскі Саюз гэтыя грошы для Польшчы замарозіў. То бок, да 23-го года, пакуль не змяніўся ўрад, увогуле не атрымоўвалася гэтыя грошы неяк выцягнуць з Еўрапейскага Саюза. А грошы, сапраўды вялікія. Я вось нагадаю, што хвіліну таму я назваў там суму больш за 700 мільярдаў злотых. То бок, разумееце, што гэта цывілізацыйны шанец увогуле для Польшчы, бо такія інвестыцыі, трэба імі карыстацца. Сапраўды, не выкарыстаць гэтыя грошы, гэта было б, на маю думку, проста злачынства. Ось, і таму менавіта толькі зараз у Польшчы абмяркоўваецца гэтае выкарыстанне гэтых грошай, так? Можна сказаць, што проста такая запаздалая рэакцыя.
Так, то бок усе ўжо насамрэч забыліся, што была некалі такая пандэмія, ну не ўсе, але вялікая Ну, колькасць людзей. умоўна. Мгм. Умоўна кажучы, так. І для людзей зараз гэта проста нешта такое, што вау, нейкія вялікія грошы раздаюць вось проста направа і налева, што адбываецца. Так, і людзі проста ўжо не могуць зразумець, што гэта такое. Але слухай, наколькі я разумею, калі кааліцыя перамагла на выбарах 23-го года, Дональд Туск вярнуўся да ўлады, я так разумею, што грошы з КПО гэта была адна з такіх адно з абяцанняў, што мы гэта зробім, ну і сапраўды гэта зарабілі. Але чаму увогуле прайшло ўсё ж такі яшчэ 2 гады, што гэтыя грошы мы ўсё ж такі зараз вось абмяркоўваем. Ну, то бок, зараз апублікавалі праекты і гэтак далей, зараз гэта падрабязна абмяркуем, але адкуль такі гэп? Ну, трэба разумець проста, як функцыянуюць дзяржаўныя механізмы, калі гаворка пра увогуле нейкія там інвестыцыі. Так? Не проста не толькі дзяржаўныя, муніцыпальныя таксама. Гэта заўсёды бюракратыя. Людзі, якія жывуць у Польшчы даволі доўга, ўжо маглі заўважыць, як тут адбываюцца вось нейкія інвестыцыі, напрыклад, нават у горадзе. Так? Што калі трэба збудаваць нейкі трамвай, то гэта не значыць, што вось па вертыкалі зверху ўніз спускаюць праект і ўсё пачынаецца там будова і ўсё ідзе наперад. Тут спачатку ідзе абмеркаванне, пасля трэба зрабіць праект, пасля гэты праект прыняць, ну і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. У выніку ўсё гэта расцягваецца, так, бо проста механізмы функцыянавання дзяржавы яны іншыя. Вось прыкладна тое ж самае адбывалася з гэтым КПО. Дарэчы, варта пазначыць, што адблакавалі гэтыя грошы за прыгожыя вочы, скажем так. То бок Польшча ж фактычна не зрабіла амаль што ніякіх зменаў, калі гаворка пра, напрыклад, судовую сістэму. А спор, перадусім, трываў вакол судовай сістэмы і зменаў у ёй. Так? Бо Еўрасаюз лічыць, што тыя змены, якія рабіла права і справядлівасць, што яны прыводзілі толькі да залежнасці судовай сістэмы ад волі адной партыі. Так? Працэс не дэмакратычны. Дык вось, праз тое, што ў Дональда Туска агулам, вядома, вельмі добрыя кантакты ў Еўрасаюзе, ўсё ж такі ён быў прэзідэнтам Савета Еўрапейскага Саюза 5 гадоў і быў старшынёй Еўрапейскай народнай партыі, то вось гэтыя грошы, скажем так, авансам адблакавалі. Ну і вось прайшло яшчэ вось прыкладна паўтара гады да таго моманту, калі проста вось усё гэта выплыла. Ну, насамрэч, гэтыя праекты, вакол якіх разгарэлася афера, скандал, яны складаліся яшчэ там, ну, скажем так, прыкладна з паўгады таму. Так, магчыма, нават больш. Толькі цяпер гэта ўсё выйшла на паверхню і вызвала такую вялікую аферу. Зараз мы паразмаўляем вось пра гэтыя праекты, бо там шмат пра што можна размаўляць, там шмат цікавых момантаў, праектаў, хто на што браў грошы. Але давай яшчэ зафіксуем сітуацыю. То бок, ці людзі атрымалі ўжо гэтыя грошы, ці то бок гэтыя заяўкі ўжо пацверджаныя, то бок людзям на іх паабяцалі грошы. Ці могуць іх забраць, не знаю. І увогуле патрачана гэта, ці яхты гэтыя куплены, пра якія мы будзем размаўляць. Што мы тут ведаем? Цяжка сказаць, як яно выглядае ў 100%, так? Ось. Але з большасці, наколькі я разумею на дадзены момант, гэтыя грошы яшчэ не атрыманыя прадпрымальнікамі. Пры гэтым яны ўжо часам выдаткаваныя. Ось, бо некаторыя прадпрымальнікі ўжо набылі за свае грошы ось нейкія гэта там прадметы, там яхты, напрыклад. Вось, і чакаюць, калі дзяржава зробіць ім такі зварот. Але ўсе тыя праекты, вакол якіх гэта скандал, яны зацверджаныя. То бок адпаведныя людзі у адпаведных міністэрствах, ну, перадусім гэта міністэрства фонду, якім кіруе дэпутатка палітык ад Польскі 2050 Паўчынска Наўэнж. Так, вось, яна менавіта кіруе гэтым накірункам дзяржаўнага кіравання. То бок гэтыя грошы, яны зацверджаныя, але у абсалютнай большасці яшчэ не выплачаныя. Ці могуць іх забраць? Тэарэтычна могуць, бо нават ну, ўсё ж такі скандал дайшоў да найвышэйшага ўзроўню. То бок і Дональд Туск ужо выказваўся на гэты конт, і Карэль Наўроцкі намекаў у сваіх прамовах, што вось там выдаткуюцца дзяржаўныя грошыкі не так, як трэба. Карацей, так проста гэта ўжо пад дыван замесці не атрымаецца. Усе гэтыя грошы, яны ж не скрадзеныя. То бок прадпрымальнік скарыстаўся лазейкай, фактычна.
лазейкай у законе. То бок яму фактычна дазвалялася падаць заяўку вось на тое, каб набыць яхту. Слухай, прабач, але я б нават не называў бы гэта лазейкай. Ну, то Гэта бок, нават не лазейка, просто так былі сканструяваныя гэтыя правілы. І, дарэчы, мгм. тут вось таксама ёсць спор. Шмат хто ўказвае на тое, што канструкт гэтага фонду і правілы, па якіх гэтыя грошы будуць размяркоўвацца, гэта стварыў яшчэ ўрад Матэуша Маравецкага. Вось гэта ўсё было прынятае пры Матэушы Маравецкім і пасля замарожана. То бок урад, які кіруе Польшай у дадзены момант, ён прыйшоў на ўсё гатовенькае. Вось, канечне, ёсць пытанне да тых людзей, якія зацвярджалі гэтыя заяўкі. Ці не было тут нейкіх парушэнняў. Вось, але мы з табой таксама не суддзі, і ў гэтай вось менавіта на гэтае пытанне на адказ трэба пачакаць. Трэба пачакаць, вось пакуль будуць вось гэтыя там праверкі пракуратуры там ці іншых там службаў, якія павінны вырашыць, ці фактычна пакупка, напрыклад, Xboxаў, так, у нейкую фірму з'яўляецца вось дапамогай прадпрымальнікам, якія пацярпелі ад ковідных абмежаванняў. Окей, зараз да самай вясёлай, мне падаецца, часткі гэтага выпуска, менавіта да заявак, якія ўсе абмяркоўваюць, а пакуль, калі ласка, у нас няма яхт, пакуль што нам ЕС на гэта не выдаткаваў грошы, мы не дыверсіфікуем свой падкаст яхтамі, кофе-экспрэсамі і мяшканнямі ў Варшаве, таму, калі ласка, падтрымайце падкаст вы праз Баймі кофе, праз Патрыён. Мы будзем вам вельмі ўдзячныя, бо мы ствараем гэты падкаст дзякуючы вашай падтрымцы. Вось. Дзякуй вам, а мы пераходзім да наступнай тэмы. Вучыце польскую мову ў школе польскі на так. Ад 0 да C1 або да экзамену B1. Зніжка 15% з кодам «Зроблена». Давай, калі ласка, падрабязней распавядзем, што там усе пабачылі. Бо проста з пятніцы раніцы увесь твітар, тіктокі заліты гэтыя скріншотамі з карт. Можна спраўдзіць, хто з тваіх суседзяў, прадпрымальнікаў узяў на якія яхты грошы. Давай распавядзем пра прыклады канкрэтныя. Праўды, у пятніцу раніцы, калі я сам прачнуўся і зайшоў у твітар і пабачыў, што там адбываецца, то проста мне ўжо не патрэбная была кава. Ось. Бо калі я пабачыў некаторыя скріншоты з тым, якія датацыі ішлі, на што ішлі датацыі, і якія сумы гэтых датацый, то па шчырасці ва мне пачынала пачынацца ленінская класавая нянавісць. Ось. Пры гэтым, што я сам прадпрымальнік. Для прыкладу, канешне ж. Тая самая яхта. Пры гэтым яхты, скажем так, гэта быў не адзіночны выпадак. Але адзін з найбольш яскравых выпадкаў гэта уладальнік рэстарану ў горадзе Лодзь. А горад Лодзь, каб вы разумелі, гэта адзін з тых польскіх гарадоў, не ведаеце, не адзіны, здаецца, не адзіны, але ўсё ж такі адзін з невялікай колькасці, дзе няма аніводнай ракі. Ось. Лодзь, як горад, не мае доступу да вады. І мора таксама няма. Мора тым больш там няма. Нават лодскага, вось нават такога, ведаеш, як мінская, так, створанага штучна. Увогуле ніякага. То бок адзінае, што там, не ведаю, у ванне можна, здаецца, гэтую яхту пасадзіць, вось, і там карыстацца. Дык вось. Уладальнік рэстарана падаў заяўку на тое, што ён хоча купіць яхты. Каб вы разумелі, гэта, канешне, не яхты Рамана Абрамовіча, гэта скажем так, невялікія лодкі, на якіх памесцяцца, магчыма, там 3-4 асобы, так? Але ўсё ж такі гэта, таксама транспартны сродак. Дзеля чаго ўвогуле яны былі купленыя? Яхта ўсё выглядае так, што проста пасярод прадпрымальнікаў у некаторых гарадках праз тое, што, напрыклад, у ўжэндзе гміны, так, то бок у выканкаме мясцовым, скажам так, каб было больш зразумела для беларусаў, працуе нехта, хто добра разбіраецца вось у структурах гэтых фондаў, разнеслася сярод мясцовых жыхароў, што вось трэба падаваць вось такім чынам заяўку, упісваючы вось адпаведныя словы-ключы. Вось таму амаль што ўсе заяўкі уключаюць у сябе, напрыклад, слова дыверсіфікацыя. Так, то бок, калі прадпрымальнік пашырае сваю дзейнасць на нейкую сферу, якой ён раней не займаўся. Так? То бок, напрыклад, рэстаран, вось, з Лодзі, вырашыў займацца яшчэ перавозкай людзей на, напрыклад, Мазурскіх азёрах. Ці, напрыклад, уладальнік нейкай піцэрыі
попрасіў грошы на тое, каб адчыніць салярый. Купіў адпаведныя вось гэтыя машыны для салярыя з лампамі, так. І такіх прыкладаў у нас насамрэч шмат. Я бачыў прыклады, калі, напрыклад, нейкая юрыдычная фірма вось набыла Xbox, напрыклад, так, дзеля таго, каб іхнія працаўнікі былі больш стрэсаўстойлівымі. Ну, канечне, так гульня на Xbox расслабляе. Сярод іншых прыкладаў, канечне ж, можна яшчэ ўзгадаць, як, напрыклад, уладальнік апартаментаў у арэнду, які здаюцца ў арэнду на суткі, вырашыў такім чынам зрабіць рамонт у сваіх апартаментах і атрымаў грошы на пакупку мэбляў, на пакупку бытавой тэхнікі, якая ў гэтых апартаментах выкарыстоўваецца. Ці, напрыклад, нейкі рэстаран, гэта, здаецца, ўжо было ў паморскім рэгіёне, падаў заяўку на тое, каб выбудаваць на кавалачцы зямлі некалькі домікаў, якія таксама будуць здавацца ў арэнду ў летнім сезоне. Ну, канечне ж, здаецца, што адным з найбольш шумных прыкладаў выкарыстання грошай з'яўляецца свінгер-клуб. Не ведаю, ці трэба тлумачыць нашым гледачам, што такое Мне свінгер-клуб. падаецца, што не. Ну, але карацей так, гэта такі вось эратычны клуб, скажем так, для дарослых людзей, ось, які такім чынам таксама вырашылі успраўніць ось, і разбудаваць сваю аферту, так, для наведвальнікаў свайго клубу. Ось. Што яшчэ важна? Вельмі моцна ўсіх здзіўляюць сумы, бо я не бачу сумы меншай за там 150 тысяч. Ось. Часцей за ўсё гэта 400-500 тысяч злотых. То бок практычна вось, за кожным разам гэта былі максімальныя сумы. Там потым, здаецца, быў такі вось ліміт прыкладна. Па розных пазіцыях ён быў крыху розны. То бок, самі разумееце, за 500 тысяч злотых у Варшаве можна набыць файную кавалерку, так, ось. Ці нават, калі можна, Ну, сур'ёзна. цяжка, вельмі цяжка. Не Шчыра ўсе павінны жыць на Маршалкоўскай. Паверце мне, у Варшаве ёсць шмат іншых вуліц. Ось, але можна. Ну, складана. Раю ад'ехаць крыху больш за 3 кіламетры ад цэнтра Варшавы. Усё насамрэч выглядае вось з пазіцыі звычайнага абывателя, так, звычайнага чалавека, што людзі, у якіх і так ёсць грошы, якія валодаюць рэстаранамі, вялікімі фірмамі, апартаментамі пад здачу ў арэнду, атрымоўваюць сотні тысяч злотых ось, проста за прыгожыя грошы. На нейкія проста, так скажам так, вельмі часта забаўкі, альбо купляюць нешта, ужо будучы даволі багатымі людзьмі, купляюць нешта, на чым зарабляюць яшчэ больш. Ну тут проста сапраўды ўключаецца проста ўжо класавая нянавісць. Ось. І гэтым вельмі лёгка карыстацца, што я вельмі абсалютна не здзіўлены, выкарыстоўваюць палітыкі апазіцыя, права і справядлівасці і канфедэрацыі перадусім, канешне ж. Але слухай, я хачу тут крыху адкаціцца назад і паабмяркоўваць яшчэ раз вось гэтыя праекты, з якіх усе смяюцца. Бо мне падаецца, ну, то бок, базавы мой тэйк, я пагаджаюся, што гэта чытаць вельмі смешна. Ну, то бок, сапраўды, калі ты чытаеш, што нейкая піцэрыя злодзея ці рэстаран бярэ яхту, ну, першая рэакцыя, ну, што ад'ехалі зусім, тыпу, якія Xboxы, якія ремонты кватэр. Але мне падаецца, што тут важна ўзгадаць, што на што гэта ўсё ж такі, пад што гэта створаны фонд. Ён створаны, каб прадпрымальнікі са сферы хоріка, ну, там, сфера гасціннасці, рэстараны, гатэль, былі больш устойлівыя, адпорныя падчас магчымых наступных крызісаў. І вось гэтае слова дыверсіфікацыя, з аднаго боку можна сказаць, што там сапраўды нехта сказаў, з іншага боку, мне падаецца, што гэта могуць быць проста людзі, якія ўважліва чыталі, на што яны падаюцца проста. І калі табе пішуць, што даюць на дыверсіфікацыю твайго бізнеса, то ты і бярэш на дыверсіфікацыю бізнеса. То бок тут для мяне асабіста не вельмі тут нешта крамольнае. Як я гэта бачу? Што гэта зноў дрэнная камунікацыя таго, як гэта апублікавана, таго, як пра гэта расказана. Бо я так разумею, што гэта апублікавалі проста вось глядзіце, на што мы далі грошы, і потым толькі сталі неяк выясняць, на што гэта грошы і гэтак далей. Сапраўды выглядае дрэнна. Але базава можа быць так, ну вось калі вось этот свінгер-клуб у прыватнасці, яны там бралі грошы на там стварэнне зоны БДСМ, на стварэнне
там месцаў, дзе можна памыцца, ремонт, там закуп нейкіх спшэнт, Абсталяванне. абсталяванне. Сапраўды дыверсіфікацыя таго, што яны прапануюць, сваіх паслугаў. Гэта выглядае як менавіта то, на што давалі гэтыя грошы. Ну, але я згодны, калі нехта бярэ грошы на свінгер-клуб і на яхту, выглядае не вельмі. Але тут пытанне камунікацыі хутчэй, чым вось да гэтых прадпрымальнікаў. Я не абараняю ўсіх, але па мне там былі і нармальныя праекты, якія дакладна, ну там тыя ж экспрэсы для кавы мабільныя, ну для кагосьці гэта сапраўды дыверсіфікацыя бізнесу. То бок з 25-го года магчыма бачыцца ўжо моцна горш, чым гэта было раней, але мне падаецца, калі б мы былі там у 21-м годзе і паглядзелі нават там на рэстаран, які не ведае, хоча там распрацаваць нейкія там смакі марожанага, ну то чаму не? Ну, слухай, насамрэч праблема тут такая даволі комплексная, бо ну па-першае, тое, што КПО у Польшчы запаздала. То бок усе сапраўды ўжо забыліся пра пандэмію. Фірмы, якія перажылі пандэмію, яны ўжо ў большасці сваімі сіламі адбудаваліся. Ось пасля тых абмежаванняў, якія былі. Ось, ну і што казаць пра проста звычайных людзей, які не займаюцца бізнесам, яны ўжо дакладна не памятаюць гэтага. Ось і тут гэтая тама выплыла, і, канечне, яно выглядае ўжо даволі дзіўна. Але корань праблемы хаваецца яшчэ ў тым, як увогуле што адбывалася яшчэ і падчас самой пандэміі. Так? Бо у той момант урад Матэуша Маравецкага у адказ, ось, я вельмі добра памятаю гэта, бо я прайшоў гэта ад пачатку да канца. І я таксама прадпрымальнік. Ад моманту, калі прыкладна 15 сакавіка 20-го года было ўведзена, скажем так, ну, гэта не было до канца надзвычайнае становішча, але гэта быў стан эпідэміі. Пачалі ўводзіць абмежаванне ў краіне. Ось, і прыкладна з таго моманту, там тыдзень пазней, пачалі з'яўляцца першыя прапановы, як дапамагчы прадпрымальнікам. Бо я вось шчыра скажу, што на прыкладзе сваёй фірмы цягам аднаго тыдня абароты ў фірме упалі на 90%. Пры гэтым яшчэ не было нават абмежавання. Проста людзі спужаліся. Людзі перасталі выходзіць з дамоў, людзі перасталі выдаткаваць грошы, а людзі пачалі гэтыя грошы хамячыць, так, захоўваць на вось на пасля, Была незразумелая сітуацыя. бо была абсалютна незразумелая сітуацыя, ніхто не ведаў, што будзе далей, ніхто не ведаў, што рабіць. Ось, і прыкладна тады пачалі ўводзіць першыя механізмы дапамогі. І вось, дарэчы, з самага пачатку гэта выглядала абсалютна зразумела. Бо я памятаю, як я сам карыстаўся таксама, вось менавіта першымі. Гэта называлася тарча антыкрызісова. Вось такі канструкт прыдумаў урад Матэуша Маравецкага. То бок антыкрызісны шчыт. Ось, і гэтым шчытом вось прапаноўвалася абараніць прадпрымальніка. Дастаткова было падаць заяўку, дзе трэба было паказаць, што твае абароты ўпалі больш, чым на 70%. І кожныя прыкладна паўгады уводзіліся чарговыя, то бок яны ўвесь час абнаўляліся. Так вось, усе прадпрымальнікі маглі скарыстацца толькі першай хваляй вось гэтай дапамогі. Але вельмі хутка пачалі стварацца увогуле у медыасферы і сярод палітыкаў. Паўсталі такія, ну, скажем так, святыя каровы. То бок, напрыклад, вось гэта галіна хорэка, так, то бок гатэлі, рэстараны, катэрынг. Да гэтага яшчэ пасля дайшла культура. Пачалі разглядацца, што вось толькі яны пацярпелі ад гэтых абмежаванняў, бо ў рэстаран не могуць прыйсці кліенты. Пры гэтым абсалютна забывалася тое, што рэстаран можа прадаваць свае стравы праз дастаўку. На сваім уласным прыкладзе я магу проста вось паказаць, як гэта выглядала. Два бізнесы обак сябе, суседзі. Абодва бізнесы маюць абароты, упаўшыя на прыкладна 70-80%. Пры гэтым адзін бізнес атрымоўвае ўвесь час нейкую дапамогу, другі бізнес не атрымоўвае ніякай дапамогі. То бок, разумееце, ужо ў той момант паўстала проста велізарная, вялікая несправядлівасць. Бо некаторыя бізнесы разглядаліся як проста па дэфолту людзі, якія павінны атрымоўваць усё, што заўгодна, бо яны вось пацярпелі. Хаця, насамрэч, пацярпелі таксама і іншыя. Для прыкладу,
Ось тыя тарчы антыкрызісовыя, якія ствараліся цягам там 2 прыкладна гадоў, там было, здаецца, мне там 6 варыянтаў, так, якія ўвесь час чарговыя. Так, першая тарча, другая тарча, трэцяя і так далей. Дык вось, урад Матэуша Маравецкага ў кожную чарговую версію вось гэтых фондаў дапамогі закладаў спіс кодаў ПКД. Тыя нашы гледачы, якія ці вядуць сваю фірму, ці прынамсі некалі чыталі нешта пра гэта, ведаюць, што гэта польская класіфікацыя дзейнасці, так, то бок гэта код, дзе ты паказваеш, чым твая фірма займаецца. Іх прыкладна 600 з кавалачкам. Дык вось, у гэтых фондах быў спіс з 60, там прыкладна 70. То бок, разумееце, 10%. 10% кодаў атрымоўвалі. Калі не маеш гэтага коду, не атрымоўваеш нічога. Ось, і ўжо у той момант была вось закладзеная тая вялікая несправядлівасць, якая адбіваецца і таксама ў дадзены момант. Бо ў дадзены момант я проста бачыў рэакцыю сярод прадпрымальнікаў. Сярод прадпрымальнікаў таксама проста вельмі вялікая злосць. Бо ёсць вельмі шмат бізнесаў, якія вельмі моцна пацярпелі падчас пандэміі, але яны вось не з гэтай галіны хорэка. І на вачах гэтых людзей таксама зараз яны бачаць, як нехта атрымоўваў вельмі вялікую дапамогу падчас пандэміі, асабліва з тарч антыкрызісовых, і плюс яшчэ былі выплаты з ПФР, гэта польскі фундуш развою, то бок польскі фонд развіцця. На той момант гэта былі дзесяткі, часам сотні тысяч злотых. То цяпер яны бачаць, як тыя самыя людзі атрымоўваюць яшчэ сотні тысяч злотых. Так, то бок, разумееш, рэакцыя даволі дрэнная. Але тут пытанне перадусім да таго, хто займаўся канструаваннем гэтых фондаў, ось гэтага КПО, і хто зацвярджаў ось гэтыя праекты, якія атрымаюць грошы з гэтага фонду. Вось давай зараз паабмяркоўваем гэта. Палітычная будзе частка, але крыху распавядзем яшчэ пра рэакцыю апазіцыі канфедэрацыі піса, бо яны не проста рэагуюць на тое, што адбываецца, яны яшчэ ствараюць фэйкі. Распавядзі пра іх, калі ласка. Так, насамрэч, не тое, каб фэйкі. Ёсць, канешне, пайшла вялікая хваля абурэння, так, і я абсолютна не здзіўлены, гэта абсолютна натуральна. Я б таксама так зрабіў, што права і справядлівасць і канфедэрацыя гэтую тэму паднялі на штандары, адкапалі сякеру вайны, і пайшлі з халіварам на грамадзянскую кааліцыю, увогуле на ўрадавую кааліцыю 15 кастрычніка. Але, канешне, сярод гэтай абсолютна вялікай масы вельмі слушнага абурэння ёсць некалькі прыкладаў, дзе альбо фейспалм, альбо, о господи, вось гэта моя рэакцыя. Перадусім, канешне, пачну з фейка. Фейк — гэта калі палітыкі апазіцыі пачалі распаўсюджваць скрын, што нібыта нейкае пахавальнае бюро атрымала дафінансаванне на тое, каб набыць сабе машыны для цукровай ваты. То бок, разумееце. Вось адзінае, што, канешне ж, гэтыя палітыкі не праверылі, што гэты скрын выплыў з сатырычнага аккаунта, а гэтае пахавальнае бюро называецца АС Бытом. А гэта адзін з найбольш вядомых сатырычных аккаунтаў яшчэ з Фейсбука, які займаецца менавіта чорным гумарам. Таму гэта, канешне ж, абсалютны фейк, і такой датацыі, канешне ж, не было. Але было і, напрыклад, два найбольш вядомыя прыклады, дзе грошы пайшлі сапраўды на вельмі слушныя справы. Журналісты і палітыкі, звязаныя з апазіцыяй, скажем так, паказалі сваю проста, не ведаю, як гэта назваць, невежаства, не ведаю, як невежаства будзе па-беларуску, прабачыць. Дык вось, пра што гаворка? Па-першае, гэта пра тое, як, дарэчы, гэта зрабіў Кшыштоф Станоўскі з каналу Zero. Ён распаўсюдзіў гэты скрын, дзе нейкі інстытут навуковы атрымаў 4 з кавалачкам мільёны злотых на праграму стварэння стрэсаўстойлівай бульбы. Канешне ж, хахашкі і хахэшкі пайшлі пра тое, што бульба стрэсаўстойлівая, што вось там на яе накрычыш, і яна не абразіцца.
Але пра што там гаворка? Гаворка пра тое, што гэтая бульба будзе ўстойлівая на кліматычныя атмасферныя стрэсы. А Польшча, на хвіліначку, гэта краіна, якая адна з найбольш уразлівых на змены клімату. Напрыклад, гэта можа здавацца дзіўным, але Польшча гэта краіна з адной з найвялікшых праблем у нашым рэгіёне з доступам да вады. У Польшчы мала вады. Нечакана. Нечакана, так, але ў Польшчы вялікія праблемы з тым з велізарным недахопам прэснай вады. І ну, скажем так, у перспектыве найбліжэйшых пары дзесяткаў гадоў можа здарыцца так, што напрыклад, бульбу, якую вырошчваюць у Польшчы, перастане даваць ураджаі. І гэта будзе вялікая праблема з недахопам ужо не толькі вады, але і ежы. І такія праграмы сапраўды вельмі важныя. Ну і другі прыклад. Гэта прыклад з тым, як дэпутат канфедэрацыі Конрад Берковіч пачаў высмейваць тое, што нейкі там інстытут, здаецца, гэта на Шлёмску, атрымаў некалькі мільёнаў злотых на заняткавую тэрапію для дзяцей. Але пра што там гаворка? Гаворка ідзе пра тэрапію, стварэнне праграмы тэрапіі для дзяцей з інваліднасцю. Дарэчы, гэты дэпутат ужо скасаваў гэты твіт, бо яму напіхалі ў панамку адпаведна, і да яго, здаецца, дайшло. Але, ну, самі разумееце, тут проста глупства. Ну, іншым словам, я гэтага апісаць не магу. Але гэта, конечно, такія адзінкавыя прыклады. У асноўным абурэнне ў шмат чым сапраўды слушнае. Вось давай зараз падвядзем такія палітычныя ўжо вынікі. Як гэта можа паўплываць на ўрад Дональда Туска? Сапраўды ты шмат казаў пра тое, што гэта ўводзілася яшчэ пры Маравецкім, правілы і гэтак далей, але ўсё ж такі зараз кіруе Дональд Туск і яго ўрад, і гэта ўсё адбіваецца менавіта на ім. 1,5 гады існуе гэты ўрад, больш за 1,5 гада. Год і 9 месяцаў. 2 месяцы таму, амаль што, быў прызначаны прэс-сакратар урада, так, Адам Швабка. Я шмат разоў пасля гэтага казаў таксама, што окей, прэс-сакратар прызначана, але я не бачу нейкай стратэгіі, так, і не бачу таго, каб змяніўся вельмі моцна падыход. Ён змяніўся, дарэчы, так, ён сапраўды змяніўся, і Адам Швабка, ён вельмі актыўны. Бачна, што ў ім ёсць там запал і энтузіязм, але не можа адзін чалавек выправіць камунікацыю ўсяго ўрада. Праблемы з камунікацыяй у гэтай кааліцыі засталіся. І гэты скандал з КПО, ён вельмі выразна гэта паказвае. Бо ініцыятыва інфармацыйная, яна абсалютна поўнасцю на баку менавіта апазіцыі. І яна гэта робіць выдатнейша. Сапраўды выдатнейша. Пры гэтым урад увесь час у пазіцыі глухой абароны і не радзіць сабе з выпраўленнем гэтых проста хібаў. Ну, канечне, уже нейкія крокі там зробленыя, бо з таго, што я чытаў, паляцела са сваёй пасады там жанчына, чыноўніца, якая у міністэрстве фондаў адпавядала менавіта за гэты накірунак, за КПО. Таксама ёсць вялікія чуткі пра тое, што гэта можа быць канцом кар'еры для міністра Паўчынскай Наладж. Так, з Польскі 2050. Пры гэтым, што цікава, шмат хто ва ўрадзе вельмі чакае на тое, каб пазбавіць яе. Ходзяць такія інсайты і чуць проста з кулуараў, што Туск проста яе ненавідзіць. І што ён проста вельмі ахвоча падпіша яе адстаўку, як толькі будзе магчымасць. І гэта адстаўка, верагодная. Але так ці інакш, хутчэй за ўсё, для яе наступства таксама будуць, бо падчас рэканструкцыі ўраду, якая адбылася некалькі тыдняў таму, былі шляхам перамоваў узгодненыя умовы, што увосень, калі маршал Сейму павінен сысці са сваёй пасады і уступіць месца Владзіміру Чужастану з Лівіцы, што Польска 2050 у той момант атрымае пасаду віцэ-прэм'ера дадатковую ва ўрадзе. І спадарня Паўчынская Наладж вельмі моцна мецела на гэтую пасаду. На маю думку, што хутчэй за ўсё яна можа развітацца з гэтай сваёй марай, яна гэтай пасады хутчэй за ўсё не атрымае, бо наступствы для ўраду будуць. Адзінае, што на карысць ураду дзейнічае крыху таймінг. У дадзены момант
мы знаходзімся ў моманце, калі усе ў водпуску. Так, то бок гэта па-польску кажуць шчыт, так то пік. Ось пік сезона адпускоў. І людзі павыязджалі, людзі займаюцца крыху іншымі справамі, палітыка крыху сышла на другі план. І так будзе у найбліжэйшы яшчэ прыкладна 2 так да 3 тыдняў. Дакладна гэта падзейнічае на падтрымку ўрада і ацэнку дзеяння ўраду, але на дадзены момант яшчэ цяжка ацэніць, які будзе маштаб падзення гэтай падтрымкі. Праз тое вось менавіта, што пік сезона отпускаў. З тэмай разабраліся. Я думаю, што мы яшчэ і дакладна будзем узгадваць, бо яна працягвае раскручвацца. А зараз паабмяркоўваем першыя крокі Караля Наўроцкага. Караль Наўроцкі стаў прэзідэнтам Польшчы. 6 жніўня была інаўгурацыя, усе гэтыя афіцыйныя мерапрыемствы. Давай распавядзем пра сваіх галоўнае па пунктах, што з гэтага трэба ведаць. Ну, сябры, так, тыдзень таму у нас быў ужо вялікі выпуск, прысвечаны уступленню на пасаду новага прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага, але мы здымалі яго, вядома, некалькі дзён раней, а таму, скажем так, у нас няма шклянай кулі, ось мы не маглі паглядзець, заглянуць у будучыню і паглядзець, як менавіта гэты дзень будзе выглядаць і як будуць выглядаць першыя крокі новага прэзідэнта Рэчы Паспалітай. Але цяпер мы ўжо ведаем, што было. Так, то бок 6 жніўня у вельмі ўрачыстай атмасферы, гэтай урачыстасці цягнуліся насамрэч цэлы дзень, адбывалася перадача ўлады Анджэем Дудай Каралю Наўроцкаму. Пачатак гэта, канечне ж, была урачыстая прысяга перад нацыянальным сходам з грамадзяннем народовым, яка адбывалася ў Сейме. Пасля гэтай прысягі Караль Наўроцкі выступіў з першай прэзідэнцкай прамовай, так званым орэнджам, так, то бок зваротам да народу. Я паглядзеў гэты выступ. Дарэчы, вось што трэба падкрэсліць. Караль Наўроцкі зрабіў неверагодны прагрэс, калі гаворка пра прамову. 10 месяцаў таму, калі яго прадставілі як кандыдата, ён нават 3 словаў без паперка не мог сказаць. То тут ён выступіў з прамовай, не маючы ані еднай шпаргал. Ён не меў абсалютна ніякіх паперкаў, абсалютна ніякіх словаў ключоў, увогуле нічога. Ён усё казаў з галавы. І гэта сапраўды вялікі прагрэс. Бачачы вось які прагрэс зрабіў гэты чалавек, калі б Рафал Часкоўскі хаця б 10% вось гэтага прагрэсу зрабіў бы падчас кампаніі, то, магчыма, ён бы перамог. Але вяртаючыся да гэтай прамовы. Гэта такая, ведаць, ваенная прамова. Насамрэч, гэта, на мой погляд, такое аб'яўленне вайны ўраду Дональда Туска. Бо якія высновы, галоўныя 2 высновы можна вынесці з таго, што казаў гаспадар прэзідэнт. Па-першае, Польска в руіне. Гэта той знакаміты лозунг права і справядлівасці з 15 года, калі да ўлады прыйшла прэм'ерка Беата Шыдла. Польшча ў руіне, ўсё разваленае, нічога не працуе, а ўрад нічога з гэтым не робіць. І новы гаспадар прэзідэнт будзе рабіць усё магчымае, каб гэтую сітуацыю выправіць. Бо Польшчу трэба вярнуць на сцежку хуткага развіцця і Польшча стронг, карацей. Ось. І гэта ўжо насамрэч бачна і ў першых дзеяннях прэзідэнта, бо ён ужо падпісаў парачку заканадаўчых ініцыятыў. І першай, дарэчы, была ініцыятыва, звязаная з ЦПК. Гэта цэнтральны порт камунікацыйны, які прыдумала яшчэ прыкладна 10 гадоў таму права і справядлівасць, што ў населеным пункце Баранов будзе збудаваны адзін з найвялікшых аэрапортаў у Еўропе. І што гэта будзе аэрапорт не толькі пасажырскі, але і карго, так, то бок і грузавы, і ўвогуле вакол гэтага будзе мела быць створана велізарная інфраструктура, перадусім гэта хуткія цягнікі, якія б звязвалі гэты аэрапорт, камунікацыйны порт з усімі проста вось канцамі Польшчы. То бок ідэя насамрэч шляхетная, адзінае, што за 10 гадоў не было зроблена нічога, акрамя таго, што выплачваліся мільёны злотых грашэй людзям, якія нібыта працавалі вось у фірме дзяржаўным прадпрыемстве, якое займалася будовай гэтага порту, хаця за гэты час не было збудавана нічога, нават плоту, здаецца, не паставілі. А заробкі былі сапраўды вялікія. Новы ўрад Дональда Туска на пачатку хацеў увогуле скасаваць гэты праект, але
Што цікава, гэты праект сапраўды падтрымліваецца людзьмі. Ён папулярны. Увогуле гэта ідэя папулярная. І нават эксперты кажуць, што ідэя вельмі добрая, калі яна будзе адпаведным чынам рэалізаваная. Вось тут, ну скажам так, мею вялікі сумнеў, ці яна будзе добра зрэалізаваная, бо я шмат ініцыятыў інвестыцыйных у гэтай краіне бачу, дастаткова паглядзець на аэрапорт у Модліне. Вось вам добры прыклад. Акрамя таго, ёсць яшчэ аэрапорт у Берліне, які будавалі 15 гадоў, здаецца. Вось у выніку сума інвестыцый вырасла ў некалькі разоў. Вось і карацей там праблемаў было столькі, і яго ледзь адчынілі, здаецца, год таму, ці прыкладна так, ці паўтара. Вось таму у мяне ёсць сапраўды вялікі сумнеў, што ўсё будзе так прыгожа, як гэта на паперках. Ну, дык вось, гэта была вось першая ініцыятыва Караля Навроцкага. І ўсё выглядае так, што найбліжэйшымі днямі, прыкладна раз на некалькі дзён у урачыстай атмасферы, наведваючы нейкі населены пункт, бо Караль Навроцкі зараз ездзіць па краіне, ён будзе вось у прысутнасці вялікай колькасці людзей падпісваць вось дакументы па тым, каб выступіць з заканатворчай ініцыятывай. То бок у дадзены момант пачынаецца вось такая гульня з урадам Дональда Туска. Усё выглядае так, што каманда прэзідэнта Навроцкага прыйшла з гатовымі праектамі законаў. І яны сапраўды вось будуць гэтымі праектамі законаў закідваць у Сейм, які кантралюецца ўрадам Дональда Туска. І калі гэтыя законы не будуць прымацца, то у Карля Навроцкага будзе вельмі просты інструмент, каб сказаць людзям: глядзіце, вось злы Туск, які не прымае вельмі добрыя праекты законаў, якія я хачу падараваць вось вам, дарагія полькі і палякі. То бок, ну, разумееш, нас чакае у дадзены момант супрацьстаянне, якое будзе нарастаць. Звычайна, вось менавіта ў гэты перыяд, то бок жнівень, у Польшчы такое зацішша, так, у палітычнай сферы. Але выразна бачна, што ў гэтым годзе ўсё ж такі крыху інакш. Так, бо у Польшчы новы прэзідэнт, і жнівень таксама гарачая на палітычныя падзеі. На маю думку, калі прыйдзе верасень, то будзе яшчэ больш горача, і супрацьстаянне нас сапраўды чакае вельмі і вельмі гарачае. І я выразна бачу, што прэзідэнт Караль Навроцкі, прынамсі на старце, будзе вельмі актыўным прэзідэнтам. І, скажам так, Дональду Туску трэба будзе пастарацца, каб з ім змагацца. Ну а мы, канешне, у сваім падкасці будзем усё гэта абмяркоўваць дакладна. Супер. Тады чакаем новых падзеяў у польскай палітыцы. Так, сябры, дзякуй, што вы былі сёння з намі. Дзякуй, што нас паглядзелі. Стаўце лайкі, пішыце, калі ласка, каментары ў падтрымку нашага каналу, бо гэта вельмі дапамагае працаваць нам з алгарытмамі Ютуба. І да сустрэчы праз тыдзень.